на сёння толькі ваша цішыня. Калі вы будзеце уважлівымі, вы ўсё зразумееце. Хаця твор вельмі складаны для чытання і для ўспрымання. І так гучыць моноспектакль па малавядомаму твору, але вельмі на сённяшні дзень актуальнаму, Аркадзя Куляшова, класіка нашай літаратуры, пад назвай «Цунамі». Выканаўца, уладальніца дзяржаўнай узнагароды за развіццё культуры Беларусі Зінаіда Владимировна Феоктистова. Готова самаробная пірога, дзіця іх мар, таемны дар зямлі. Ён і яна нарэшце адплылі ад кантынента люднага парога. Яму за 30, ёй за 20 год. Ды хіба ў гэтым рэч? Для раўнавагі яны ўзнялі два ветразі, як сцягі адзінства перад тварам перашкод. Услед пірозе пазіраў сурова лясісты бераг з-пад густых брывей і, стаўшы рыскай, знік адначасова з бінокляў іх, яны з яго вачэй. Які прастор! Іх лодкі незалежнай цяпер ніхто не будзе ўладаром. Наперадзе далечыні бязмежнай нязнаны край, былое за бартом. Так пачалося не падсумаванне дзён множаных на колькасць міль марскіх, не вандраванне, а выпрабаванне кахання, волі і адвагі іх. Выпрабаванне быць усюды разам, пакінуўшы шумлівы свет людскі, не шкадаваць аб ім, на майкі не спадзявацца, не лічыцца з часам. Аддаць пірогу прыхамыці хваль па прыхамыці сэрцаў закаханых, паласаваць не акіяна даль, абшары небяспек неспадзяваных. Прыйшла мяцежная пара, прачнулася жаданне сіл нядрэмных прайсці самім адлегласць ад таемных пячорных знакаў да лемантара. Які прастор! Дарэмна нейкі цынік, каб папярэдзіць здзейснены намер, прапанаваў ім гейгера-лічыльнік узяць з сабой. Як смешна ім цяпер. Ён гаварыў ім: ваша падарожжа такое для зямлі не навіна. Яна вярнуць вас нечакана можа на той жа бераг, круглая яна. Вам хочацца быць вольнымі, як рыба між акіянскіх хваль, смяяўся ён. Вы ў гэтым шчасце бачыце, а хіба дасягнутае шчасце не палом? Няўжо не так? Няўжо вам неахвота прыслухацца да ісціны старой, што неспакой не лечыць адзіноты, што адзіноту лечыць неспакой? Вы не адны, іх папярэджваў цынік. Няўжо не будзе вас палохаць час? Вы на зямлі пакінулі гадзіннік, але гадзіннік не пакінуў вас. Ён свой няўмольны лік вядзе вясне і летнім дням па сонечных гадзінах, дням осені глыбокай па маршчынах, зімы суровым дням па сівізне. Яшчэ ніхто з яго дакладных рук хвіліны іншыя для вандраванняў не атрымаў. Не толькі для спатканняў ён існуе, але і для разлук. Гадзіннік той, нячутную хадою, час адлічае ўсім, хто на зямлі. Каго ж вы шукалі, што з сабою гадзінніка ў дарогу не ўзялі? Адкіньце неразумныя намеры. Як можна жыць разцу без разбяра, невыказаным думкам без паперы, паперы без чарніла і пера. Хто ў людным свеце жыў ад нараджэння, без страт няўхільных не пакіне свет. Яму ад кніжак, фільмаў і газет, як трэсцы ад агню, няма збавення.
дом. Не заменить вам пасцель з травы, якой вы ўсё жытло сваё заслалі. Калі яе саломай зробяць хвалі, аб чым тады падумаеце вы? Свет под погрозой. Гейгера-лічильник я пропоную вам взять с собой. Покинута земля, забытый циник, як добрый мадным, які спокой. Матросенок на реке, аленькие губки, возьми меня с собой, еду в одной юбке, я на юбку тебе дам, поезжай со мною, щей на платьице куплю, будь моей женою. Пойду к маменьке родной, попрошу совета, что уеду с моряком в край белого света. Мать совета не дала, ее сердце бьется, матрос замуж не возьмет, только насмеется. Не послушала она матери совета и уехала с моряком в край белого света. И уехала с моряком в край белого света. На далягляде вечная дорога, бясконцых хваль расплаўленае шкло. Яны і далеч, іншага нічога няма, не можа быць і не было. На невядомым ім мерыдыяне, на нейкай непрадбачанай вярсце сустрэць ім давялося ў акіяне адкрытым чалавека на плыце. Хто ён такі? Патомак іх ці продак? Ён за вады крынічны глыток прыёмнік аддаваў, надзейны сродак, каб дапамогу выклікаць здалёк. Альбо, калі таго жадаюць самі, стаць радыёгадзіннікам для іх, альбо ад пільных служб берагавых прыняць паведамленне аб цунамі. Хай п'е ваду крынічную нябога, яны з ягоных рэчаў не ўзялі нічога, ім не трэба дапамога забытых імі вырабаў зямлі. Сышліся твар у твар, яны і вечнасць. Тут кожны быць павінен сам сабой, як смага смагай, як вада вадой, шукаць выратавання недарэчнасць. Жадалі ім шчасця ў падарожжы светлым плытаў надальнік, а яны яму, як сябру па шаленству аднаму, удачы ў вандраванні кругасветным. На грани небосхилу и воды знік человек, свой плыт отдавший далям. Хвилинным сердце стиснулися жалем. Марадский лёс позбаў яго бяды. Под ветразем своих холодным тенем яны плыли. Лілася сінева з нябёс у лодку, дзе даўно трава, як на лугу, духмяным стала сенам. Ён для яе матрос і капітан. Ім іншыя кампаніі не трэба. Штодня ў вачах яе ён бачыў неба. Яна ў ягоных зрэнках акіян. Палярны сівер не здаўся змрочным. Іх калыхаў экватар, як малых. Дарыў адно ім сонца на дваіх, на небе то паўднёвым, то паўночным.
Земля – зачарованная планета. Тут можно бесклопотным маракам на лодцы переехать з лета ў лета, з вясны ў зіму і лік згубіць гадам. Так і яны. Хто адказаць ім можа? Хто па якіх прыкметах адгадаць? Прайшло паўгода, цэлы год ці 5 гадоў прайшло спачатку падарожжа. Што ім гады наступныя, калі яны сваё пакінуўшы стагоддзе, па добрай волі і сумеснай згодзе да часу першабытнага плылі. Яны плылі пад хмар па грозным ценем. Шторм закіпаў, палундра маракі, калі штурвал не слухае рукі, нялёгка кіравацца летуценнем. На грэбнях чорных хваль зіма раве, завея слепіць лодку недалеку, а ветразі 12 веку сустрэчным ветрам век 20 рве. Мінулі шторм. Вартаванне святам мог ціхі момант стаць для іх, калі б не ўскінуў век, ахрышчаны 20-м на даляглядзе выбуховы грыб. На 30 миль вакол, на милі ўглыб, смерць папярэдзіў вызвалены атам, навекі его камгненне стала катам для шхун рыбацкіх, рыбакоў і рыб. Назад, марак, ганіся ўслед за штормам, радуйся ў родных сховах буры той, ад буры гэтай, што махае чорным, нябачным сцягам за тваёй спіной. Назад, назад, марак, пакуль з лічынак, рашучысь тваёй не выпус жах, які па хваліках і мацерыках праносіць крыж свой, ей, гералічыльнік. Яны дагналі шторм. Зноў хмары тень ахутаў іх, як коўдрай з галавою. За грыву хвалі ўчэпістай рукою трымаліся 2 дні. На 3-й дзень утаймаваўся акіян. І хвалі, прыкмеціўшы бязлюдны астравок, як трэску лодку іхнюю прыгналі і выплеснулі ціха на пясок. Яны яе на берагу сцягнулі, пасля перакулілі ў гору дном, пасцель заслалі сенам і заснулі на ім, як дзеці, неабудным сном. Ну вось і здзейснены намеры. Сам лёс пераступіць ім дапамог без ветразю, без кніжак, без паперы, забытай эры знойдзены парог. Сон цуды робіць з чалавекам сонным. Жанчына стала пятніцай, а ён быў мараком, прачнуўся Робінзонам, як свет змяніўся за кароткі сон. Зноў іх жыццё заведзена спачатку. З мінулай эры ў гэтую ўзялі яны сякеру, простую апратку, зярнят 4 жмені для раллі. Яшчэ сабою захапілі памяць, што можа скласці зруб пад бокам бор, агонь здабыць, а значыць плотам двор, а седлі кут, які даўно пара мець. Даўно пара. Пасля трывожных дзён, шаленства бур, злучыўшага іх лёсы, ім неабходна засяваць палосы. Так думала яна. А Робінзон? Робінзон, увесь ад сонца чорны, вёў з незнаёмкай дзіўны дыялог. Як ты пасмела наш парог пячорны пераступіць? А ён і мой парог. Дарма прыйшла,
да справ былых не просто меня вернуть. Привыкнешь за столом, няма паперы, знойдется бяроста. А карандаш обыдзешься вуглем. По свете ты павандраваў немало. Ты сустракаўся з тысячамі шхун. Яны ўжо сталі тысячамі трун. Іх знішчыў выбух, бездань пахавал. Ты думаешь, что можно вольно жить после того видовища? Не знаю. Что в лесе робишь? Память обновляю, каб зноў у лук яе ператварыць. Что можа лук, гаротнае дзіця, зрабіць хаця б для самазахавання ў час стихій узаемапалявання ракетадромаў смерці і жыцця? Як можаш ты забыцца ў лесе гэным на выбух той, што ўсе лясы наскрозь прасвечвае, трымае пад рэнтгенам луг і паляну, дзе пасецца лось? Чаго прыйшла? Каб ты не знаў спакою. А праганю? З'яўляцца буду ў сне, зязюлей стану, тенем за спиною твоей, прогнать не зможешь ты меня. Задумливый, ён з лесу векового нес память перайначаную ў луг. Ку-ку, ку-ку, ляцеў шчымлівы гук настойлівым працягам дыялога. Ку-ку, ку-ку, гучыць перасцярога. Шторм наляцеў, каціўся вал вады, і хмара адтуль якраз адкуль сюды калісьці іх прывілася пірога. Але цяпер ужо не ў акіяне згусціўся змрок, і на яго экране замутную заслонай эўкаліпт высвечваўся, як вадародны грыб. Дажджу мятлой навала па лагчынах мяла, сляпіла зрок, глушила слых разрадамі, як гейгер-лічыльнік, лавіла сэрца трэск злавесны іх. Шторм адшумеў і адгрымеў пагрозы, і выкінуў на бераг гэты гул, як дзве пірогі, тушы дзвюх акул, прасвечаных яго смяротнай дозай. Обсмаленная лодка на воде заслана сеном. Зноў над ёй узняты два ветразі. Матрос з лясной хаты сваю сяброўку верную вядзе. Адчаіўшы ад берага, з адчаямі наглядзела на глухі куток. Маўчаў марак, а ёй здаваўся раем бязлюдны двор, бязлюдны астравок. Што гоніць нас, яна ў яго пытала. Чыя рука, чый злосны нагавор? Навала тая, што страху сарвала, плот паваліла, загнусіла двор. Я плот магу падняць і двор падмесці, сарваную страху на кроквы ўзнесці. Я ўсё змагу, не пашкадую рук. Ку-ку, ку-ку, ляцеў услед ім гук. Цяпер ты чуеш? Тут няма спакою. Ад дум цяжкіх пазбавіўся я сну. Яна нас гоніць, толькі перад ёю я ветразяў шумлівых не згарнуў. Я адшукаю месца, дзе б ні хмары, ні цёмныя трывогі не змаглі парушыць мар былых. А што калі паломам нашым стануць нашы мары?
Няхай палон. А хіба для насення пласт чорназёму не такі ж палон? Засекне маўзалей, пытаўся ён. Яна маўчала, лежачы на сені. Бязмежны акіян, вячысты млын малоў, як мелюць жыта самавіта трывогі іх. Забыты напамін лясной вяшчункі, а за ім забыта ўсё. І толькі ў памяці пустой варушыцца бясконцасць хваль кіпучых, злівайся зноў сям'ёю рыб лятучых з хмар навальнічных дажджавой вадой. Плыві, падначальвайся парадку з прадвечнасці, пірогі без грабца, дзе ўжо, здаецца, і табе пачатку няма, і не прадбачыцца канца. Сцяблінкі жуючы, яна адчула не водар сена, водар у сцепах, і далі той, што зноў іх паглынула, чужы салёны прысмак на губах. Яе не цешыць болей існаванне бяздумнае на ўлонні хваль сівых, а на душы цяжкое прадчуванне няўхільных змен, няшчасцяў, бед ліхіх. 6 дзён маўчала. На абрыдлым сене бед прадчуванне непакоіць сны. На сёння дзень, нарэшце, як збавенне. Зямля, зямлю прыкмецілі яны. Яна плыла на іх абрубкам сушы, з дрэў металу збітым астраўком, іх адзінокай лодцы голас дужы, сігнальна пасылаючы гудком. Зямля, ваду збіваючы вінтамі, плыў і спяваў, і весяліўся свет. Навінаў поўны кніжак і газет людзей, якія з палуб іх віталі. І з шчыбадзёрага настрою на памяць аб сабе знаёмы свет ім пакідаў за карабля кармою, як за гумном зялёнай сцежкі след. Зямля, зямля, глядзіць жанчына з лодкі, гатовая змяніць тугу на смех, вандровак горкі хлеб на хлеб салодкі, шумлівых палуб і гасцінных стрэх. Прасцёрла рукі, позіркам трывогі праводзіць пенны след, што за кармой, чакаючы, а можа ім пад ногі лёс кіне круг выратавальны свой. І кінуў лёс, злавіўшы адвітальны, самотны крык яе вачэй нямых, ім з палубы не круг выратавальны, транзісторны прыёмнік на двоих. Судно знікала павай з далягляду, па хвалях метучы хвастом даўгім. Грымеў транзістор, яблыкам разладу зямля ляжала паміж ёй і ім. Не паслушала она матері света і уехала с моряком край белого света, і уехала с моряком. Навіны дня перадае прыёмнік яму і ёй. Ад клопатаў сваіх той свет, які нядаўна караблём знік за далягляд, не пазбаўляе іх. Калі на вусны доўгая дарога кладзе цяжкой маўклівасці пячаць, размоваю пустой перапыняць не варта субяседніка такога. Ён цішыня іх, слухай цішыню, лаві трывожным іх паведамлення, як тым запалкам ад свайго агню ім ад саміх сябе няма збавення. На лодцы, дзе раней яна і ён жылі спакойна, звіў гняздо трохкутнік. Парушаны няпісаны закон. Хто трэці лішні? Прэч з вачэй, пакутнік.
ўжо ноч. Плылі салодка гукі з прыёмніка. Глядзеў у сіневу маўкліва ён, паклаўшы галаву цяжкую на сашчэпленыя рукі. Не так даўно рабіў ён спробу з ёю пагаварыць. Ды горкая туга скавала вусны ёй. Цяпер тугою скаваны ён. Прыйшла яе чарга яго суцешыць. Як пазбыцца ліха, дзе слова неабходнае яму. Яна транзістар выключыла ціха і кінула нячутна за карму. Ну вось і скончаны нягоды. Адна, і ноч, і лодка на дваіх. Забыліся яны ў абдымках згоды, агульнай коўдрай неба укрыла іх. Не послушала она матери совета и уехала с моряком край белого света. До астраўка скалістага нехвалі прыгналі іх. Няўхільны рух жыцця сюды накіраваў. Яны чакалі, што хутка ў іх народзіцца дзіця. Падрыхтаваў бацькам пясчанік буры пячору дом між прыбярэжных скал, рагаціна пасцель з мядзвежай скурай, а лес, агонь і дровы на апал. Калыску памяць вострая змайстрыла, хіба магла наперад памяць знаць, што суджана труной калысцы стаць, што першай нянькай будзе ёй магіла, а полагам той самы чорны сон людскі, якому шхун рыбацкіх мала. Чаму не я сырой зямлёю стала, няўцешна маці плакала, а ён. Перад магілкай сына, над якой скала ўзнялася помнікам жалобным, застыў марак, нібы да месцы лоба. Маўклівым ценем за яго спіной стаяла незнаёмка. Для размовы не месца тут, дзе вечнасці парог, дзе толькі што закончыўся суровы паміж жыццём і смерцю дыялог. Скала надол глядзела мутным окам, маўчала незнаёмка, як скала. Пайшоў марак. Яна за ім пайшла нямога ценю асцярожным крокам. Пасля нячутна правяла бацькоў яна да лодкі. Іх цяпер у мора адгэтуль гнала не яна, а гора. Яна глядзела ім услед без слоў. Зямля, крышечку скарачу. Цяжкавата вам філасофію слухаць. Куляшоўска. Зямля не процілегласць акіяна. Яна яго каменная пасцель. Пільнуецца марак, каб нечакана не трапіць ім на рыф альбо на мель. Ад хваляў, не хаваючы імкнення, хутчэй на сушу трапіць. Трапіў ён з пірогай адзінокай у палон цунамі, у раён землетрасення. Цунамі гнеў зямлі, яго штуршкамі падхоплены, як бурай капітан. Мацерыку вяртаў іх акіянныя рэактыўным лайнеры цунамі. Ён бартавыя выключыў агні, маторы, што да мэты даляцелі, і кінуў іх на бераг, як скупелі з 15-метровай вышыні. Цунамі, гнеў дарослых, людзі, дзеці. Што значыць хвалям іх угаманіць? Разбили лодку. Ветрызи, як сети, дзірравыя повесили сушить. Расхрыстаны, адзін сядзеў пад імі былы марак. З ім поруч не відно нікога больш. Даўно ці недаўно ён так сядзіць,
і з рэнкамі пустымі на свет глядзіць. Яшчэ сваёй бяды ён цёмнай думкай ахапіць не можа. Хіба ўжо скончылася падарожжа? Што азначаюць на пяску сляды? Адбітак поўны жорсткага значэння. Няўжо яна пакінула яго? Пакінула вось так, без тлумачэння, у адзінокім стане, аднаго. Куды пайшла? Чаму яе няма? Які ўчыніла гвалт над ёй навала? Хто дасць адказ? Забытая ляжала люстэрка перад ім замест пісьма. Ён люстэрка цьмяная, сам на сябе глядзіць, як на чужога, староннім вокам. Толькі рыс былога свайго аблічча не распазнае. Глядзіце, як па сонечных гадзінах вядзе падлік нялічаным гадам, дням восені глыбокай, па маршчынах, па сівізне зімы суровым, дням вятрамі пашматаная апратка, убор, якому 1000 гадоў. Няўжо люстэрка цёмная адгадка яе нерастлумачаных слядоў? Ён сцерці намагаўся рукавом яскравы след не верачы нягодзе, як Чаплін, што ў славутым эпізодзе бот палісмена засыпаў пяском. Не мог паверыць нечаканай здрадзе марак, як валацуга кайдана. Якое тлумачэнне даць слядам, прапаўшым на таемным даляглядзе? А можа, палічыла, не жывым я на яго? І неўзабаве трохі прыедуць пахавальныя за ім струной замест хуткай дапамогі. Пытанне ёсць. Да на яго няма яе адказу. Пошта не прыслала. Хто дасць адказ? Забытая ляжала люстэрка перад ім замест пісьма. Няўжо збавенне у бездані нямой яна знайшла? А можа, смерці хвалі, як сына іх? Цяпер яе дагналі вось тут і пахавалі пад вадой. Хто мне адкажа? На якім я свеце? Сябе пытаў ён голасам глухім. Зачем тут сонца сушыць антысеці? Мае былыя ветразі. Зачым? Якая сіла ўспененыя хвалі? Не на зямлю, а в акіян імкне. Сляды свой ланцужок адрукавалі. Чаму не да мяне, а ад мяне? Ён з месца ўстаў, яго ў свае пацёмкі цягнула хваля мутная імгла. Куды ты? Не спяшайся. Я прыйшла. Пачуў ён строгі голас незнаёмкі. Ён з месца ўстаў, хоць клікаў за сабою нямых слядоў балючы ланцужок, падаўся прэч у процілеглы бок, пакінуўшы стагоддзі за спіною. Ку-ку, ку-ку, ляцеў шчымлівы гук, злучаючы сабою, як дарога, настойлівым працягам дыялога пячорны лук і гэты зорны лук, што над зямлёю выгнуўся дугою, лук для ракет,
якому тетивою натятой туго служить космодром. Ну вось ты ў мой вярнуўся дом. Пора за працу. Скончылася эра блуканняў адзінокае душы. Няма бяросты. Знойдзецца папера. Няма вугля. Карандашом пішы. Матросёнок на листе, аленькие губки, возьми меня с собой, еду в юбке, я малютку тебе дам. Поезжай со мною, щей на платьице куплю, будь моей женою. Пойду к маменьке родной, попрошу совета, что уеду с моряком в край белого света. Мать совета не дала, ее сердце бьется, матрос замуж не возьмет, только насмеется. Не послушала она матери совета и уехала с моряком в край белого света. И уехала с моряком в край белого света. Над сонечным материком разлита духмяность Нил спякотным летним днем. Ён и она у тяньку сядят, где жито, шумит зеленой хвалей за гумном, як за кормою корабля. Пяшчинкой отпочивая на руках ролля, гоняется дитя их за пушинкой, подобной на живого мотыля, сапраўднага, что ловится за крылы. А может, гэта не яны, а их далекие потомки, что у своих обличчах их обличчы паўтарылі. Хто б не былі яны, а толькі зноў яны жыцця людскога сувязныя. Дзве долькі неразлучныя, якія векам перадаюцца ад веков.